У навагоднія святы адпачывалі не ўсе, як і штогод на ўзмоцнены варыянт нясення службы 31 снежня 1 студзеня быў пераведзены лідскі аддзел унутраных спраў. Сёлета для аховы грамадскага парадку былі прыцягнуты 122 супрацоўнікі міліцыі грамадскай бяспекі і 15 супрацоўнікаў аддзела дэпартамента аховы. На працягу сутак дзяжурылі 3 следча-аператыўныя групы. Усе яны неслі службу ў лідзе бярозаўцы на тэрыторыі раёна. Няпростым выдаўся для міліцыі апошні дзень 2011 года. Сутки начались с сообщения по факту кражи на улице Машерова. Следственно-оперативная группа выбывала в город Березовку, где работала по 2 преступлениям. Это поджог двери у гражданина города Березовки. Также обратился гражданин, житель деревни Гончары, который сообщил о пропаже денег. Работали также по сообщению жителя города Лиды о том, что у него пропало $900. По всем этим фактам возбуждены уголовные дела. Административная практика показала, что у нас были с 31 на 1 в магазинах задержаны 2 гражданина за мелкое хищение. За совершение мелкого хулиганства привлечено к административной ответственности 3 гражданина. В медицинский вытрезвитель помещалось 2 гражданина. Дзень 1 студзеня для работнікаў міліцыі абышоўся без крымінальных спраў, але быў не менш насычаным на званкі грамадзян, чым папярэднія суткі. Паступілі 73 паведамленні, а гэта ў 1,5 раза больш, чым у звычайныя дні. Основная масса это разбирательств приходилось как раз с пьяными гражданами, которые где-то что-то не поделили, семейно-бытовые скандалы и характера, ну а также выбывали на такие правонарушения, как использование пиротехнических средств, которые привели к повреждению имущества. 31 снежня 1 студзеня на дарогах Лідчыны неслі службу 15 экіпажаў ДАІ. 1 студзеня адбыліся 2 дарожна-транспартныя здарэнні, а вось у апошні дзень 2011 года 6. У 3 пацярпелі людзі. Пад калёсы аўтамабіляў трапілі пешаходы каля магазінаў «Журавінка» і «Віталюр». А таксама была траўміравана жанчына-пасажыр у аварыі, якая адбылася ў Агародніках. 31 декабря в 16 часов 20 минут в деревне Новоселки Дубровинского сельского совета произошло дорожно-транспортное происшествие по вине водителя автомобиля Renault Megane Scenic, который, имея водительский стаж чуть более года, управляя автомобилем на снежной дороге, неправильно выбрал скорость для движения, не учел состояние проезжей части, выехал на полосу встречного движения, где произошло столкновение с двигавшимся во встречном направлении автомобилем Audi. В результате чего ехавшая на заднем правом пассажирском сидении пассажирка автомобиля Renault Megane Scenic с травмами была доставлена в Лидскую ЦРБ. У навагоднюю ноч затрыманы 2 вадзіцелі, якія селі за руль у нецвярозым стане. Яшчэ 5 вырашылі праехацца пад шафе днём 1 студзеня і трапілі ў поле зроку інспектараў ДАІ. Калі работнікам міліцыі ў навагоднія святы адпачыць не давялося, то для работнікаў раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях гэты Новы год прайшоў спакойна, без надзвычайных сітуацый. Прошедшие новогодние праздники обошлось без огненных происшествий. Но впереди нас ожидает Рождество и Старый Новый год, поэтому нельзя расслабляться и необходимо в первую очередь быть предельно осторожным в обращении с огнем, а также с пиротехникой. Не была напружанай навагодняя ночы для работнікаў станцыі хуткай дапамогі. З 31 снежня на 1 студзеня працавалі 9 брыгад, яшчэ адна абслугоўвала жыхароў Бярозаўкі. За ноч на станцыі прынялі каля 80 званкоў. Увогуле ж за першы дзень Новага года іх было 160. Як адзначаюць медыкі, у параўнанні з астатнімі днямі рост невялікі. Новогодние праздники у нас прошли более-менее спокойно в этом году. Количество вызовов было несколько больше за сутки новогодние, чем обычные дни. Много вызовов было связано с употреблением алкоголя, естественно, с последствиями употребления алкоголя. Звярталіся па медыцынскую дапамогу лічанне ў раённую бальніцу. У першы дзень Новага года сюды наведаліся 14 грамадзян з бытавымі траўмамі. А вось траўмамі па прычыне галалёду было няшмат пацыентаў. Увогуле за 3 дні студзеня усяго 12.